Яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданне, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі, або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ўжо месца. На ім стаяла дзежка цеста, і Апалонік то і дзела па дзежцы боўтаў жвава, смела і кідаў цеста ў сковородкі. Давала піск яно кароткі, льючыся з шумам на патэльні, і ў жар стаўлялася пякельны, і там з яго ўжо ў вачавіткі пякліся гладзенькія пліткі блінцоў з-пад нізу наздраватых, угору пышна пухла ўзнятых, і ўжо адтуль рукою маткі наўслон шпурляліся аладкі. А дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі, заядла мазалі іх здор. Стаяў асобна ў місцы з корам, сяго таго для верашчакі. Хоць невялікія прысмакі, цыбуля, перчык, ліст бабкоў, ды сальца некалькі брускоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава. А для дзяцей найбольшае свята, абы наесціся багата.